Поджинаем огонь з вугалькоў чорных воч і сярпом адсякаем засмаглыя дні. Вераградным віном б'е па роспачы дождж, выкарчоўвае сэрцы, струхлелыя пні. Сярод жарсных плеяд, пазалочаных цел ты пазнаеш мяне ў белай лебедзі рэк, што ў вырай цякуць, дзе садзіцца на мель састарэлае сонца і падае снег, вечна градам з чыёйсьці сівой барады. Над астылым дыханнем жыццёвага тла чыняць суд справядлівыя старцы і льды, і ў палонцы начы тоне лебедзь святла. Нашы птушкі ўзнясуцца ўвосень дамоў. Мы загінем чарговую смерцю зімой і замкнём калагод. Тады выпадзе зноў на сырую зямлю веснаградны напой. Самы першы верш не памятаю, таму што па аповедах блізкіх ён быў створаны яшчэ ў досыць неўсвядомленым узросце. Гэта ўжо стала сямейнай легендай, кажуць, што верш быў пра нейкі апельсін, але ці гэта праўда, ці не, праверыць я не магу, і якім ён быў, я таксама не памятаю. Сапраўды гэты момант, калі я менавіта захацела усвядомлена ствараць верш, яго цяжка адсачыць, асабліва цяпер ужо, азіраючыся. Я помню, што так, проста было некалькі такіх знакавых момантаў, калі чамусьці мяне гэта тэма зацікавіла. І гэта гісторыя пра сяброўку, яна сапраўды мела месца. Я адпачывала летам у бабулі і ведаеце, як дзяўчынкі любяць паўтараць адна за адной, як увогуле ўсе дзеці. І мне таксама захацелася, я бачыла, што яна пісала нейкія вершы, яе хвалілі, пра яе гаварылі. Канешне, гэта было на такім вельмі аматарскім узроўні, але тым не менш, сяброўка была старэйшай за мяне, і мне таксама дуже захацелася паспрабаваць, адчуць сябе паэткай. І гэта быў адзін з такіх момантаў, які, мабыць, мяне падвёў да гэтай тэмы. Я ніколі не наляпляла на паэзію ніякіх цэтлікаў, прафесія ці хобі. Для мяне гэта проста паэзія. Гэта паэзія. Нельга гэта апісаць нейкім іншым словам ці падвесці пад нейкую дзейнасць. Бацькі паставіліся выключна станоўча. Спачатку яны, мабыць, не вельмі сур'ёзна гэта ўспрымалі, як многія, таму што ў мяне, акрамя вершаў, была просьма іншых захапленняў, але потым чамусьці мяне наведала назойлівая ідэя, што я хачу выдаць сваю кнігу. Мне, напэўна, на той момант было гадоў, мабыць, 8, можа 10. Чамусьці мяне апанавала гэта ідэя, не ведаю раптам з чаго. І нават сэнс быў не столькі ў тым, каб пісаць вершы, колькі ў тым, каб менавіта напісаць кнігу, яе надрукаваць. І вядома, што бывае там. Але у выніку гэта спраўдзілася. Чамусьці у мяне гэтае жаданне моцна ўзнікла, і я пачала сістэматычна нейкія вершы пісаць у меру сваіх магчымасцей колішніх. І бацькі ўжо зразумелі, мабыць, у пэўны момант, што нешта тут нечыста. Штосьці з гэтага можа атрымацца. І ў выніку вельмі дапамаглі мне на гэтым шляху. На той момант, калі выдавалася моя першая кніга, мне было ўсяго 14 гадоў. І, вядома ж, я не магла тады весці перамовы з выдавецтвамі. Я проста выказала сваё жаданне. І самым пераканаўчым, мабыць, фактарам для маіх бацькоў было тое, што на адно са святаў я вырашыла сама надрукаваць кніжку. Я нешта там зрабіла на кампутары, аднесла ў тыпаграфію, і у выглядзе, ведаеце, такой некай, як цяпер курсавыя друкуюць, прыблізна так гэта выглядала. Я нейкую там сабе кніжку нават з ілюстрацыямі надрукавала і падарыла бацькам. Тады яны, мабыць, зразумелі, што сапраўды я настроена рашуча, і вырашылі ўсё ж такі мне паспрыяць таму, каб гэта спраўдзілася. Мама займалася пытаннем, тэлефанавала ў розныя выдавецтвы, усе, вядома ж, адмаўлялі катэгарычна, таму што каму гэта трэба. Цяпер жа і так сітуацыя на кніжным рынку не вельмі стабільная, а выдаваць невядомага аўтара 14гадовага і невядома, ці ўвогуле гэта аўтар, мала хто хацеў браць на сябе такія рызыкі, але адна
рэдактарка ўсё ж таки пагадзілася, за што ёй вялікі дзякуй, яна была адзінай. Ну, калі лічыць менавіта папяровы, то 3 і яшчэ адзін зборнік папярэдні выдаваўся ў электронным выглядзе. Калісьці я сапраўды старалася неяк сябе піярыць, ну, як магла, як разумела. Тады яшчэ, ведаеце, усе гэтыя платформы сацыяльныя не былі так развіты, як сёння. Той же YouTube ці Instagram. У асноўным я нешта публікавала ўКантакце ці на Фейсбуку. Ну, суправаджала гэта нейкімі там ілюстрацыямі, ну, просто старалася на рэгулярнай аснове нешта публікаваць. Але ясна рэч, што сёння профілі паэтычныя, нават калі, мабыць, ну, паспрабаваць падагнаць іх пад, ну, моду, як бы, сённяшнюю, ну, яны не могуць канкураваць з іншымі нейкімі тэмамі. І гэта складаная гісторыя, і пакуль што я асоба, ну, я прыпыніла гэтую дзейнасць па раскручванні сябе, таму што я зразумела, што гэта замінае мне засярожыцца на іншых рэчах, і паколькі я разумею, што ўсё роўна я там не стану Насцей Івлеевай са сваёй паэзіяй, то, ну, як бы, навошта асоба тут ужо круціцца. Той, каму трэба, ўсё роўна знойдзе, убачыць, тым больш, што ў мяне цяпер дастаткова, ну, шырокае кола чытачоў, якія ўжо, як бы, добра са мной знаёмыя. Ну, я не імкнуся да нейкай славы і вядомасці, і таму для мяне больш важныя іншыя аспекты, менавіта творчыя. Я стараюся спалучаюць розныя віды мастацтва, каб ствараць на гэтай падставе нейкія сапраўды, як вы сказалі, перформансы, нейкія праекты, у якіх задзейнічаны паэзія, само сабой, музыка, выяўленчае мастацтва. Я ладзіла вельмі шмат розных імпрэз на розныя варыяцыі. Гэта былі і проста выступы пад музыку з рознымі інструментамі. У мяне быў і саксафон, і гітара, і фартэпіяна, і цымбалы. Гэта была чайная цырымонія, традыцыйная кітайская чайная цырымонія, якую я ладзіла таксама, і падчас гэтай цырымоніі чытала вершы. Ну і нарэшце выяўленчае мастацтва. Я сама ствараю ілюстрацыю да сваіх вершаў, і апошняя кніга, яна якраз была насычана гэтымі выявамі. І гэта было класна, я лічу, прыйшло шмат народу, больш за 50 чалавек. Ну, для паэтычнай імпрэзы гэта сапраўды шмат. Я, конечно, як бы там не паласкова, да, але для нашага кантэксту беларускага гэта сапраўды даволі шмат, таму што нават калі прыходзіць 15 чалавек, гэта ўжо, ну, поспех, таму што ўсё ж такі гэта паэзія і, ну, самі разумееце. Вот. Так што, ну, бывае, што там можа прыйсці 3 чалавекі, такое таксама здаралася. Да гэтага трэба філасофскі ставіцца, калі, як бы, уже нават, ну, бывае, што вот пісьменнікі паэты жартуюць круху, ну, што вот вялікая аўдыторыя, 4 чалавекі, выдатна, гэта поспех. Я сышла назаўжды. Мне здавалася, гэта нядоўга. Ідучы, апярэджвала прышлага часу сляды. Мне вада акругляла вуглы прыбярэжнай трывогі і давалі прытулак няісныя гарады. Я не ведала, дзе, па-за мной ці наперадзе дом. На мяжы далягляду сябе назірала са спіны. Ці то я вандравала па свеце, ці то гэта ён з-пад мяне ўцякаў. Я даўно і незваротна забыла. І зрываючы з даляў нязнаных святарны пакроў, пазнавала забытыя твары сяброў, сваякоў, ды вадой пазмываныя часу былога сляды. І я была тут заўжды. У плане творчасці у мяне няма ніякіх дэдлайнаў, ад слова зусім. Я магу толькі вельмі прыблізна планаваць, што, напрыклад, вось 10 праз год у мяне можа быць прэзентацыя. І тое
Ну, гэта не, для мяне гэта не тая сфера, дзе я павінна сябе гвалтаваць, на сябе ціснуць, падганяць сябе там пад нейкія рамкі. Тое самае тычыцца і самога творчага працэсу. Тут ужо, ведаеце, у мяне такая проста свабода творчага палёту, я сябе ніяк не заціскаю, я зразумела, што гэта не мае сэнсу. Калісьці мне атрымлівалася як бы сябе змушаць там вот працаваць неяк, на рэгулярнай аснове, каб хаця б трымаць там аўдыторыю, неяк пастаянна нейкія абнаўленні рабіць. Але гэта ні да чаго добрага не прыводзіць, таму што ты страчваеш вось гэты ўласна такі зарад творчы, жывы, сапраўдны, ты яго сам прыгнятаеш такім чынам. Таму я ўжо на ўсё забіла, все рамкі адкінула і проста як атрымліваецца, так і працую. Тым больш, што мне чамусь добра выходзіць па жыцці ці спантанна, і гэта нават у выніку выліваецца ў большую прадуктыўнасць, чым калі я сябе абмяжоўваю нейкім чынам, прыспешваю і так далей. Гэта не паддаецца ніякаму апісанню, ніякай фармалізацыі у выглядзе там алгарызмаў, па-рознаму. Гэта такі працэс, ведаеце, вядомая рэч, што гэта тут ёсць доля нейкай таямніцы, але я ведаю, што раней я ўсім казала, што я не чакаю натхнення, я сама яго выклікаю, то бок я яго прыцягваю проста за вушы, таму што яно наведвае мяне вельмі рэдка, на жаль. Сапраўднае натхнення, калі ў мяне радок сам льецца аднекуль там, гэта я вам скажу эксклюзіў, і такое здараецца досыць рэдка. Можа быць, у некаторых пастаянна там штосьці, ведаеце, нейкія там антэны нешта прымаюць, але я зразумела, што мне нешта гэта не працуе, значыць, буду сама там, так сказаць, выклікаць. Ведаеце, як кажуць, апетыт прыходзіць у працэсе. Я проста пачынала з гэтым працаваць як рамеснік. Проста шукаць нейкія там камбінацыі, правільныя, як правільныя, патрэбныя мне, якія я адчувала, што сугучныя майму цяперашняму стану. Я шукала словы, шукала спалучэнні словаў, шукала інтанацыі. У мяне былі самыя розныя перыяды у творчасці. Я працавала ў самых розных стылях, дыяметральна супрацьлеглых. У мяне быў перыяд, калі я збірала ўсе самыя навамодныя тэрміны, там тэхнічныя, навуковыя, і іх таксама неяк хітралася уплятаць у паэтычныя тэксты. Не заўжды былі ўдалымі гэтыя эксперыменты, але справа ў тым, што ўсё мяняецца, ўсё сячэ, і я не жыву аднымі архаізмамі. Так бывае, што на мяне нешта надыходзіць, і мне хочацца больш туды заглыбіцца, больш традыцыйнасць, потым зноў там яшчэ куды-небудзь. Увогуле, я б не стала ніяк гэта штампаваць. Ведаеце, калі б я як паэт магла неяк уплываць на тое, куды гэтая плынь мяне нясе, я б, можа быць, прыслухоўвалася, што так, людзям не падабаюцца архаізмы, значыць, я не буду там іх ужываць. Але, ведаеце, трэба з гэтым быць асцярожным. Калі пачынаць пастаянна навязваць нейкія свае жаданні, намагацца прыстасавацца да патрабаванняў аўдыторыі, то можна згубіць свой голас. Я сябе, мабыць, адношу да той катэгорыі паэтаў, у якіх тэма як такая не акрэслена, таму што паколькі, на маю думку, паэзія ўсё ж такі павінна рассоўваць межы нашага звыклага вопыту, нашага ўспрымання, нашага пазнання, то добра, калі яна не абмяжоўваецца тым шэрагам тэм, да якіх мы прызвычаіліся. І для мяне, напрыклад, падазроная сітуацыя, калі можна адназначна сказаць, што паэт піша пра гэта. Значыць, ён, мабыць, не сказаў нічога такога, што узрывала мозг, і прымушала здумвацца, а пра што гэта рэальна. Я не лічу паэзію сваёй прафесіі ў тым сэнсе, што я не раблю, я не цешу марных надзей на гэтым штосьці зарабляць. І мне здаецца, гэта як бы крыху, мякка кажучы, нерэалістычна так думаць, і навошта гэта ўвогуле, калі можна пайсці прасцейшымі шляхамі
і зарабіць грошы нейкім іншым чынам. А паэзія гэта для паэзіі. Паэзія гэта самамэта. Я просто рухаюся кудысьці за гэты далягляд. Я не ведаю, наколькі я добра магу бачыць, што за ім творыцца, але я намагаюся прынамсі туды зазірнуць, наколькі магу, настолькі вот стараюся. Паэт гэта крыху, нават не крыху, гэта вельмі класны рамеснік і вельмі класны, не ведаю, маг. А паміж намі міжземнамор'е, між цемразор'е, між целавер'е, а пад нагамі мяжа, міжволі зазналі меру, рабілі цукар з марской солі. Нам залатое было не трэба, віна б ды хлеба, любві б і толькі. Смак між сабою дзяліць на двое, салодкі і горкі, ламаць на долькі сваю нядолю. А ў далоні камень далоні, між сэрца звонне, між цепларуша, а пад нагамі мяжа, міжволі ваду і сушу мы падзялілі, сябе ніколі.